Як схадзіць на парад перамогі ў Менску і не быць затрыманым? Ці ўжо час бегчы ў абменнік па долары, а таксама агляд метадаў абароны ўраджаю ад травеньскіх анамальных замаразкаў. Цягам на бліжэйшыя гадзіны самыя важныя і цікавыя падзеі чацвярга. Я, Олесь Залеўскі, шчыра вітаю ўсіх і, калі вам бяспечна, не забывайце ставіць лайк. Нам гэта вельмі дапаможа ў працоўванні навінаў па-беларуску і без цэнзуры. Замаразкі, што прыйшлі ў Беларусь з пачаткам траўня, пагражаюць знішчыць ладную частку будучага ўраджаю. Тэмпературныя рэкорды ставяцца 3 ночы запар, а беларусы ў роспачы перабіраюць усе даступныя спосабы абароны раслінаў, ад апранання дрэўцаў у палітоны да палення вакол градаў свечак у вёдрах. Як яшчэ можна ўратаваць ураджай, якіх коштаў чакаць на восень, мы сабралі інфармацыю ў наступным матэрыяле. К вашему вниманию пошив верхней одежды для садово-ягодных культур. Вы на верном пути. В такой одежде ваши растения будут чувствовать себя уверенно на время ночных заморозков. Белгідрамет ужо некалькі дзён запар фіксуе замаразкі на большай частцы тэрыторыі Беларусі. Да таго ж сіноптыкі не спяшаюцца супакойваць. Холад працягнецца сама меней да канца тыдня. Вецень дрэваў, маладыя ўсходы, гародніна на градках – усё пад пагрозаю. Я полила клубнику, опять закрыла. Не знаю, наверное, выстоит. Гортензию в прошлый раз закрывала, и вот результат. Они все замерзли, спанбонд их не спас. Будем надеяться, что сейчас мы выстоим. Многія культуры не пераносяць нават кароткачасовага пахаладання. Замаразкі могуць пашкодзіць не толькі лісце, але і пупышкі. А значыць, ураджаю можна проста не дачакацца. Ну, конечно, очень много пропало, да, но такая вот природная нормировка прошла. Вот посмотрите, вот это все пропавшее коричневое, они даже, видите, не распустились. Какие культуры боятся заморозков? Ну, это в первую очередь яровые, тот же ячмень яровой, не знаю, кукуруза, свекла. Но все эти культуры, как правило, сеются в апреле, в начале мая. То есть даже если от заморозков что-то погибнет, что-то вымерзнет, сейчас первые числа мая не поздно и пересеять. То есть, да, это плохо, это дополнительные затраты на пересев, но в то же время я считаю, что риски эти обоснованы. Ну, ребятки, не знаю, как вы, но я чувствую это тепло. Дзеля выратавання ўраджаю беларусы змагаюцца з замаразкамі як могуць. Вогнішчы, покрывы і народная кемлівасць. Сацыяльныя сеткі літаральна ўспыхнулі, але не толькі ад трывогі. Беларусы дзеляцца нестандартнымі метадамі выратавання будучага ўраджаю. А это мой костерик на ночь. Баночка, там картон, залитый воск и свеча, которые будут гореть всю ночь. Пытанне, як выратаваць ураджай, застаецца галоўным не толькі для аграрыяў-прафесіяналаў, але і для тысяч дачнікаў па ўсёй Беларусі. У сувязі з гэтым не менш нас хвалююць і цэны на сельскагаспадарчую прадукцыю, якая можа падаражэць. Цены на все поднимутся осенью и зимой, и дальше будут расти не из-за того, что у нас такая погода, погода такая же и у наших соседей, потому что у нас такие подходы к сельскому хозяйству, да. У нас нету денег на поддержку сельского хозяйства, одной палкой-дубиной приказы отдавать, чтобы все росло, все была экономика, ну, к сожалению, такого не бывает. Цяпер Беларусь апынулася пад уплывам антыцыклону з паўночна-ўсходнімі вятрамі. У найбліжэйшыя ночы замаразкі да -5 захаваюцца. Таксама мясцінамі па Беларусі чакаецца туман. Ярослаў Сцешык, Павел Алейнікаў, Белсат. Месяц перацерпім без бульбы. Прынамсі, да гэтага заклікаў у сваёй прамове сёння Александр Лукашенко. І такім чынам, бадай, упершыню публічна прызнаў у краіне бульбяны крызіс. Паводле Лукашэнкі вінаваты ў дэфіцыце Расія, дзе кошты на гэтыя карняплоды вышэйшыя, чым у Беларусі. Праўда, ён не ўдакладніў, хто прыняў рашэнне рэгуляваць цэны на гародніну, нягледзячы на шматлікія перасцярогі эканамістаў, у тым ліку ў нашым эфіры. Тым часам за наяўнасцю бульбы ў гандлёвых сетках пачаў сачыць камітэт дзяржкантролю. Чыноўнікі будуць звяртаць увагу на якасць і кошты гародніны. У выпадку парушэння кантралёры абяцаюць закрываць крамы.
Акрамя таго, КДК адкрыў гарачую лінію ў пытаннях бульбы. Туды грамадзяне будуць скардзіцца на аб'екты гандлю, дзе будзе дэфіцыт гэтай гародніны, або яна будзе неякасная. Эпапея з бульбай у крамах працягваецца ўжо больш за месяц. Пачалося ўсё са скаргаў беларусаў тык-току. Да сённяшняй заявы Лукашэнкі чыноўнікі і прапагандысты пераконвалі грамадзянаў, што ніякай праблемы няма. І да палітыкі нам патрэбны моцны медыятар, заявіла Светлана Ціхановская падчас візіту ў ЗША і агучыла дзве просьбы да прэзідэнта гэтай краіны Дональда Трампа. Першая – спрыяць вызваленню палітвязняў, а другая – стаць пасярэднікам паміж беларусамі і ўладамі Лукашэнкі. І мы маем першы каментар гэтай справы ад галоўнага дарадцы лідаркі дэмакратычных сілаў Франыка Вячоркі. Светлана Ціхановская на сустрэчах таксама звярталася да прэзідэнта Трампа, каб ён узяў два напрамкі па Беларусі пад свой кантроль. Гэта вызваленне палітвязняў, само сабой, і другое – это вырашэнне крызісу унутрыпалітычнага, каб тыя міратворчыя намаганні, якія ён робіць па ўкраіне, каб ён таксама зрабіў падобнае па Беларусі. Гэта вельмі дапамагло нам закончыць всю гэтую эпапею 30гадовую лукашэнкаўскую, і у прэзідэнта Трампа ёсць сілы, каб гэта зрабіць. Назовем гэта азнаямляльны візіт. Вельмі шмат новых людзей, з кім мы ніколі не сустракаліся, не мелі ніякіх кантактаў раней і якія нічога не ведаюць пра Беларусь, таму трэба было зразумець, якая раскладка сіл, які інтарэс, чым зацікавіць адміністрацыю Дональда Трампа. І было вельмі шмат сустрэчаў публічных, у асноўным у Кангрэсе, было шмат сустрэчаў закрытых на рабочым узроўні з прадстаўнікамі адміністрацыі. А вы як ставіцеся да ідэй, каб Дональд Трамп быў пасярэднікам у перамовах паміж Лукашэнкам і беларусамі? Калі ласка, можаце прагаласаваць у чаце нашай трансляцыі. Галасаванне ананімнае, цікавыя варыянты адказу. Мы ж пакуль да іншых тэмаў. У Еўропе адзначаюць 80-ю гадавіну сканчэння Другой сусветнай вайны на кантыненце. Гэтае свята мае шмат назваў. Дзень перамогі ў Еўропе, ці дзень памяці і прымірэння, ці ва ўкраіне, як дзень памяці і перамогі над нацызмам. Новую назву і дату святкавання там прынялі ў 2023 годзе. Чаму ў адной і той жа падзеі дзве даты? Чаму украінцам было важна перанесці святкаванне і як перасэнсаваць дзень перамогі нам, беларусам? Тэму працягне Марыя Сысой. Сёння канец Другой сусветнай вайны ў Еўропе адзначаюць амаль усе нашыя суседзі. Польшча, Украіна, Літва, Латвія, увесь Еўразвяз і Великабрытанія. А ў Беларусі, як і ў Расіі, будуць святкаваць заўтра. І чым далей, тым болей. І атмасфера, і сэнсы гэтых двух святаў палярызуюцца. 8 траўня супраць 9. І ніколі зноў супраць можам паўтарыць. Розніца ў датах хутчэй фармальная. Военная капітуляцыя Нямецчыны афіцыйна адбылася позна ўвечары 8 траўня 1945 года. У СССР жа тады было ўжо 9. Да таго ж Сталін пастанавіў падпісаць асобны акт капітуляцыі 9 траўня. У традыцыях і наратывах вакол Дня перамогі Захад і СССР разышліся ў розныя бакі даўно, і кантраст толькі нарастае. Напрыклад, сёлетні парад у Вялікай Брытаніі. Без вайсковай тэхнікі, а ў працэсіі мы бачым і ўкраінскіх ваяроў. А вось лонданскі Тауэр упрыгожылі тысячамі керамічных макаў, сімваламі памяці ахвяраў вайны. У Расіі ж зноў пакажуць шмат зброі. Гэта ввогуле фактычна сімвалізуе такія два светы. І я думаю, што у цяперашні час нейкага там магчымасці гэта зблізіць, гэта пераадолець гэтыя супярэчнасці, увогуле шансу няма, улічваючы тое, што Расія у значнай ступені таксама сваёй ідэалогіі, выкарыстоўваючы памяць пра Другую сусветную вайну, развязала ўжо новую вайну ва ўкраіне, якая таксама мае шансы перарасці у сусветную. Ва ўкраіне другі год запар сканчэнне Другой сусветнай адзначаюць не 9, а 8 траўня. Сёння прэзідэнт Владзімір Зяленскі прамаўляў на Хрышчатыку, але не з трыбуны, а проста ідучы вуліцаю. Сёння дзень памяці. Сёння дзень памяці і перамогі над нацызмам. Дзень, які мы адзначаем з усім светам, з усімі, хто 80 гадоў таму змагаўся за жыццё, каб зло прайграла, каб ніколі зноў. Це крок, який свідчить про європейський характер. Гэта крок, які свідчить пра еўрапейскі характар шанавання памяці барацьбітаў з нацызмам. У нас не забараняюць ушаноўваць тых, хто борацца з нацызмам. Але мы маем на сённяшні момант прасоўваць простую тэзу. Перамаглі нацызм, пераможам і рашызм. Беларускія гісторыкі лічаць, што ў будучыні і нам варта адмовіцца ад савецкай канцэпцыі святкавання Дня перамогі, у тым ліку ад даты 9 траўня. Яно мусіць глыбока перасэнсоўвацца,
сапраўды таксама ператварацца ў нейкі такі памятную дату, не без бразгання зброі, без нейкіх там гэтых можам паўтарыць дзень такого смутку. Я лічу, што яно павінна ў нас таксама быць, святкавацца дзесьці прыблізна так, як гэта азначаецца на захадзе. А тым часам у Беларусі зноў рыхтуюцца да гучнага параду з танкамі і салютамі. Яго спецыяльна пераносяць на вечар, каб Лукашенка паспеў пабываць у Маскве і вярнуцца. Марыя Сысой, Белсат. І паведамленне з апошняй хвіліны. Белы дым пайшоў і новы папа абраны. Белы дым над Сікстынскай капэлай, так, у Ватыкане, дзе цяпер акрат і быў канклаў, дзе збіраліся кардыналы для выбару. Вось гэта ўжывую карцінка. А дзе дым? І так, правда, што новага папу пакуль імя невядома, але гэта будзе 267-й пантыфік у гісторыі каталіцкай царквы. Папа з'яўляецца духоўным лідарам больш як мільярда каталікоў па ўсім свеце. Шановнае гаспадарства, цяпер вы бачыце карцінку ў жывым эфіры. Дакладна цяпер гэта адбываецца ў Ватыкане. Вось ён, белы дым. Цікава, хто стаў папам? Яшчэ не позна рабіць стаўкі. Так, здарылася гэта, як мы бачым, 6:10 па мясцовым рымскім часе. Людзі... Так, фактычна хвіліну таму атрымліваецца, 1,5 хвіліны нават таму. Ще раз нагадваю, белы дым пайшоў з Сікстынскай капэлы, дзе абіралі новага папу і па ўсёй верагоднасці абралі. Гэта здарылася яшчэ некалькі гадзінаў таму, а падчас апошняга галасавання быў чорны дым. І нават ужо многія падумалі, што будзе перапынак, бо так рэгламент таксама вымагае перапынак на адзін дзень, каб яны разышліся кардыналы і зноў сабраліся пасля прагаласавалі. Досыць хутка, мінулым разам, па-моему, было... Не, пазамінулым разам. Я тут не эксперт, на жаль. Ну і эксперта мы, спадзяюся, паспеем падключыць да студыі Белсат. Ще раз нагадваю, у Ватыкане абралі папу. Белы дым пайшоў з Сікстынскай капэлай. У нас жа ёсць матэрыял пра тое, якім чынам гэта адбывалася і хто асноўныя кандыдаты. Паглядзім гэты матэрыял і, магчыма, стане вядомае якраз новае імя. Імя новага каталіцкага духоўнага лідара ў свеце. Дык што, паглядзім цяпер тады матэрыял, якім чынам гэтыя выбары адбываліся. Магчыма, там будуць і кандыдаты, якія і стаў у выніку. Так, папам рымскім. Спадзяюся, пасля гэтага матэрыяла мы зможам ужо ў гэтай студыі агучыць імя. Калі ласка. Амаль 1,5 мільярда каталікоў ва ўсім свеце і дзесяткі тысяч паломнікаў на пляцы Святога Петра ў Ватыкане ў чаканні белага дыму. Сёння другі дзень выбараў папы рымскага ў Сікстынскай капэле. Вернікі ад пачатку канклаву спадзяваліся на хуткае развязанне. Спадзяюся, гэта не зойме больш за 3 дні, бо я хачу быць тут, калі прыйдзе новы папа, а праз 3 дні я мушу з'ехаць. Сыходзячы з таго, што мы бачылі падчас абрання папы Бенедыкта і папы Францішка, я мяркую, што гэта таксама будзе пытаннем некалькіх дзён. Я веру, што кардыналы абяруць найлепшага чалавека для сённяшняй сітуацыі ў свеце, калі вайна ідзе не толькі ва ўкраіне, але і ў розных частках нашай планеты. Канклаў для абрання 267-га пераемніка святога апостала Петра пачаўся напярэдадні. Пасля ўрачыстага шэсця і клятвы захоўваць у таямніцы ўсё, што адбудзецца, 133 кардыналы-выбарнікі з 70 краінаў свету закрыліся ў Сікстынскай капэле для першага галасавання. Цягам першых 3 галасаванняў кардыналы не прыйшлі да згоды. Учора перад 9 вечара і сёння недзе апоўдні, паводле мясцовага часу, з коміну над Сікстынскаю капэлаю пайшоў чорны дым. Галасаванне працягваецца, пакуль адзін кандыдат не атрымае неабходнай большасці 2/3 галасоў. Кардыналам трэба дзеяць хутка, бо яны мусяць паказаць свету, што яны разам. Яны не хочуць ствараць вобраз касцёлу, які не ведае, у якім кірунку ісці. Таму перш чым адправіцца ў Сікстынскую капэлу, яны правялі некалькі дзён перамоваў, каб падумаць, які чалавек патрэбны касцёлу з мільярдам і 400 мільёнаў вернікаў, каб кіраваць ім найбліжэйшыя гады. Лічыцца, што найбольшыя шансы зрабіцца папам маюць дзяржаўны сакратар Ватыкану П'етро Паралін і кардынал Філіпінаў Луі Стаглі. Але вынікі галасавання цяжка прадбачыць. Да прыкладу, папа Францішак на папярэднім канклаве сярод фаварытаў не значыўся. Пры гэтым менавіта папа Францішак прызначыў падчас свайго 12-гадовага пантыфікату больш за 80% кардыналаў, якія бяруць удзел у цяперашнім канклаве. Ён прызначаў такіх кардыналаў, якія, безумоўна, адпавядалі ягонаму
курсу і бачення касцёла, і гэта дае надзею на тое, што не будзе такога рэзкага правага павароту пры выбарах новага папы, а будзе, скажем, больш збалансавана нейкая кандыдатура, таму што, на жаль, палярызаванасць ёсць не толькі ў грамадстве, яна ёсць цяпер і ў касцёле. Пакуль жа вернікі ў чаканні. Цягам гадзіны пасля з'яўлення белага дыму над Сікстынскую капэлаю кардынал Дамінік Мамберці абвесціць імя новага папы, і новаабраны пантыфік у адмыслова пашытай белай сутане першы раз выйдзе дабраславіць вернікаў з лоджыі ў саборы Святога Пятра. Ірына Дарафейчук, Белсат. Ну, власне, давайте зірнем, што адбываецца на плошчы Святога Пятра ў Рыме, дакладней, Ватыкане, дзе літаральна, шаноўнае гаспадарства, 5 хвілінаў таму пайшоў белы дым. Гэта значыць, што быў абраны новы папа рымскі, духоўны лідар каталікоў ва ўсім свеце, і гэта будзе ўжо 260, прабачце, мушу удакладніць лічбе, 267-й пантыфік у гісторыі каталіцкай царквы. Усе шчаслівыя. На другі дзень абралі новага папу рымскага, яшчэ сёння абедам ішоў чорны дым. Імя, праўда, невядома, як казалі іерархі. Сёння цягам гадзіны будзе абвешчана імя. Цягам гадзіны мае быць абвешчана імя папы рымскага пасля таго, як пайшоў белы дым. Так што будзем чакаць, спадзяюся, яшчэ цягам нашага эфіру мы даведаемся гэта імя, і нашы эксперты змогуць распавесці гаспадарству, што гэта ўсё значыць, якой дарогай касцёл пайдзе далей. Мы ж таксама ў нашым выданні ідзем далей і звяртаемся да іншых падзей у замежжа. Будзем яшчэ вяртацца, шаноўнае гаспадарства, абавязкова на плошчу Святога Пятра ў Ватыкан. А цяпер да падзеяў іншых. Цалкам справядліва, што ў расейскім небе гэтак жа неспакойна, як ва ўкраінскім. Такім чынам, Владзімір Зеленскі адрэагаваў на калапс у палётах грамадзянскай авіяцыі Расіі, выкліканы масавымі атакамі ўкраінскіх дронаў. Працяг тэмы ды іншыя навіны ў нашым замежным аглядзе. Цягам апошніх некалькіх дзён Украіна актыўна наносіла па ўсёй тэрыторыі Расіі масаваныя дронавыя ўдары. Іх цэлямі былі вайсковыя аэрадромы, заводы вайскова-прамысловага комплексу, армейскія часткі. У выніку паралізаванай працы, у тым ліку маскоўскіх аэрапортаў, пад пытаннем апынуўся і прылёт у Расію на парад перамогі лідараў замежных краінаў. Усяго Масква запрасіла 29 кіраўнікоў дзяржаваў. Напярэдадні са спасылкаю на ўнутраныя мерапрыемствы ад удзелу ў парадзе адмовіўся прэзідэнт Азербайджану Ільхам Аліеў. Праз эскалацыю з Пакістанам не прыедзе прэм'ер Індыі Нарэндра Модзі. Будуць адсутнічаць і запрошаныя лідары Ірану да Інданезіі. З вялікімі праблемамі да Масквы дабіраўся прэзідэнт Сербіі Александр Вучыч. Літва і Латвія забаранілі яму, як і прэм'еру Славатчыны Роберту Фіца, ляцець праз сваю паветраную прастору. У звязку з закрыццём неба над Масквою самалёт Вучыча экстрана прызямліўся ў Баку. Тым не менш важным прапагандысцкім дасягненнем Крамля эксперты называюць візіт у Маскву лідара Китаю Сі Цзіньпіна. Сёння ён ужо сустрэўся с Путиным. Есть большая политическая составляющая. Собственно, Вторая мировая война и защита истории — это будет главным нарративом, публичным главным нарративом. Действительно, политические лидеры обсуждают все-таки политические вопросы. И действительно, здесь, наверное, главным будут отношения с США, потому что и у России, и у Китая накопились... это не взаимное недоверие, но, тем не менее, нужно прояснить свою позицию по тому, что будет, собственно, происходить в США, и вот политический спектр вопросов будет занимать большую часть. Сёння апоўначы пачалося абвешчанае Пуціным так званае трохдзённае перамір'е. Між тым, міністр замежных справаў Украіны са спасылкаю на вайскоўцаў назваў гэта фарсам. Маўляў, расейцы працягваюць спробы наступаць на ўсёй лініі фронту. У сваю чаргу Владзімір Зеленскі заявіў, што ягоная прапанова спыніць агонь на 30 дзён застаецца ў сіле. У Варшаве праходзіць нефармальная сустрэча міністраў замежных справаў Еўразвязу. Абмяркоўваюць шырокі спектр пытанняў ад гуманітарнай катастрофы ў сектары Газа да ўзмацнення вайсковай дапамогі ўкраіне і вылучэння дадатковых сродкаў на ўкраінскі ВПК. Мы бачым кожную ноч бомбавыя ўдары па цывільным насельніцтве ўкраіны і поўнае нежаданне прыняць мірныя прапановы. Таму лагічна рухацца далей у пытанні санкцыяў. Мы абмеркавалі 17-й пакет. Таксама абмеркавалі, як мы
мы можем выкарыстаць 240 мільярдаў замарожаных у Еўропе расійскіх актываў, як змагацца з расійскім ценявым флотам. Шмат якія краіны ЕЗ ўжо значна павялічылі інвестыцыі ва ўкраінскую абаронную прамысловасць. Таксама перадаем розныя сістэмы СПА, боепрыпасы. Эстонія дала дадатковую партыю снарадаў, як і мноства іншых краінаў. Думаю, мы рухаемся ў правільным кірунку. 9 траўня міністры замежных справаў Еўразвязу сустрэнуцца ў Львове. Тым самым яны хочуць выказаць салідарнасць з Украінай, асабліва на фоне маштабнага прапагандысцкага дзейства ў гэты дзень у Маскве. Дональд Трамп афіцыйна абвясціў 8 траўня днём перамогі ЗША ў Другой сусветнай вайне і назваў гэтую дату адною з самых вялікіх перамог сілаў свабоды ў гісторыі свету. Падабаецца вам гэта ці не, але мы ўступілі ў гэтую вайну і перамаглі ў ёй. Нам вельмі дапамаглі шматлікія выдатныя людзі, шматлікія выдатныя саюзнікі. Але я думаю, што ніхто не сказаў бы, што мы не былі ў той вайне дамінуючай сілай. Трамп дадаў, што 8 траўня ЗША будуць святкаваць непераўзыдзеную магутнасць і моц амерыканскіх узброеных сілаў. Ён падкрэсліў, што без удзелу Амерыкі ў той вайне цяперашні свет выглядаў бы кардынальна інакш. Спадарства, глядзіце тэлеканал «Белсат», і мы адразу пераносімся на плошчу Святога Пятра ў Ватыкане. Там над Сікстінскай капэлай пайшоў белы дым, а гэта значыць, што кардыналы абралі новага папу рымскага. Гэта адбылося літаральна 10 хвілінаў таму, і спадарства цяпер у жывым эфіры можа бачыць, як людзі на плошчы рэагуюць на белы дым. На другі дзень удалося абраць новага папу рымскага. Імя мае быць вядомае цягам гадзіны пасля таго, як пайшоў белы дым. Мы ж вельмі спадзяемся, што цягам гадзіны мы зможам спадарству ўжо даць першы зварот папы рымскага. Прынамсі, так запланавана, што пасля абвяшчэння імя ён звернецца вось з гэтага вядомага балкону ватыканскага. І гэта будзе 267-й папа рымскі ў гісторыі. Лідар усіх, духоўны лідар усіх каталікоў у свеце. Вяртаемся ў аб'ектыў. Так, мы яшчэ будзем абавязкова да гэтай тэмы звяртацца. І пакуль што ў нашых навінах гэта ўсё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Але наш эфір працягваецца. Да мне далучаецца Анастасія Русецкая з самымі гарачымі тэмамі для абмеркавання ў студыі «Белсат». Вітаю, Алесь. Вітаю, шановныя гледачы. У студыі сёння запытаемся пра вынікі працы групы каардынацыйнай рады ў справе знікнення Анжэлікі Мельнікавай. А таксама прыгледзімся да прагнозаў курсу долара. А пакуль прапаную спадарству агляд найцікавейшых артыкулаў з нашай старонкі. Запрашаю на Белсат онлайн. Беларускія дэпутаты ўхвалілі праграму дзейнасці ўраду на наступныя 5 гадоў, да 2029 года. Яе заснавалі на перадвыбарчых абяцаннях Лукашэнкі. Прэзентаваў яе чальцам палаты прадстаўнікоў асабіста прэм'ер Александр Турчын. Ён распавёў, што ў праграму дадалі і вынікі сацыялагічнага даследавання чаканняў беларусаў. Яго правялі якраз з ініцыятывы новага прэм'ера. Але наколькі рэалістычныя амбітныя планы, што чыноўнікі намалявалі на пяцігодку самі сабе. Гэтым пытанням задаліся нашыя калегі з інтэрнэт-рэдакцыі. У праграме 3 блокі. У першым планы палепшыць дабрабыт беларусаў, у другім інфраструктурныя праекты, а ў трэцім задачы для міністраў. Эканамістка Анастасія Лузгіна, з якой паразмаўлялі журналісты Белсату, лічыць, што акцэнт будзе якраз на будаўнічых ініцыятывах. Інфраструктурныя праекты гэта не абавязкова высокапрыбытковыя нейкія рэчы, але тыя, якія могуць стымуляваць рост ВУП, што і ёсць адным з прыярытэтаў ураду Беларусі. Вось толькі інвеставаць у ініцыятывы ўраду давядзецца самім беларусам, бо іншых крыніц крэдытавання ў нашай краіне цяпер амаль не засталося, лічыць Лузгіна. Як гэта адаб'ецца на жыцці Беларусі, чытайце на старонцы belсat.eu. Улады Беларусі працягваюць вышукваць тых, каго лічаць дармаедамі. З'явілася інфармацыя, што ўслед за Менскам беспрацоўных пачалі выклікаць у міліцыю ў Гомлі. Пра гэта напісала рэгіянальнае выданне «Флагшток». Тым, хто афіцыйна не працуе, пачалі прыходзіць запрашэнні ў мясцовыя раўсы на размову аб працаўладкаванні. Хаця раней такімі пытаннямі займаліся выключна камісіі для спрыяння працаўладкаванню. Журналісты Белсату разбіраліся ў тым, што адбываецца на Гомельшчыне.
З пытаннем пра новую ініцыятыву пад выглядам занепакоеных грамадзянаў журналісты патэлефанавалі ў мясцовы аблвыканкам у камітэт працы, занятасці і сацыяльнай абароны. Там распавялі, што нядаўна Міністэрства ўнутраных спраў і Міністэрства працы падпісалі комплексны план. Праўда, падрабязнасцяў раскрыць не змаглі. Адзначылі толькі, што міліцыю далі ў дапамогу чыноўнікам і расказалі, што падобныя захады цяпер робяць па ўсёй краіне. Каб паведаміць усім, хто знаходзіцца ў базе незанятых у эканоміцы пра тое, што звесткі пра іх там ёсць, пазнаёміць людзей з наяўнымі вакансіямі пра службу занятасці, прапанаваць перанавучанне, паслугі службы занятасці. Таксама чыноўніца, з якой размаўлялі журналісты, дадала, што людзі, якія цяпер за мяжою, мусяць папярэдзіць пра гэта камісію. Ці абавязаныя людзі пасля размовы з міліцыянтам ісці працаваць, чытайце на сайце belsat.eu. Дональд Трамп за першыя 100 дзён свайго другога тэрміну моцна змяніў сусветны палітычны ландшафт. У першую чаргу ў Еўропе. Тут зразумелі, стары і надзейны партнёр больш не гарантыя бяспекі ад магчымай расійскай агрэсіі. І наўрад ці прыйдзе на дапамогу, калі Пуцін захоча пашырыць канфлікт. Гэтаму сярод іншага прысвяцілі канферэнцыю Defense 24 Days, што прайшла ў Варшаве. Яе медыапартнёрам выступіў і тэлеканал Белсат. А нашыя журналісты наведалі падзею і распавялі пра тое, як еўрапейскія краіны збіраюцца бараніцца ад пуцінскіх танкаў і дронаў. Адным з лідараў паводле выдаткаў на абарону еўразвязе з'яўляецца Польшча. У сваім выступе польскі віцэ-прэм'ер і міністр абароны Владыслаў Касіняк-Камыш назваў лічбы. Польшча выдатковая на вайсковыя патрэбы амаль 5% свайго ВУП. Пры тым, што нормы НАТО мінімум 2%. Акрамя таго, краіна нарошчвае вытворчасць зброі. Прынамсі, у наступныя пару гадоў вытворчасць снарадаў хочуць зрабіць цалкам польскай. А на мяжы з Расіяй і Беларуссю поўнай хадою ідзе будаўніцтва лініі абароны. Пра што яшчэ гаварылі на канферэнцыі высокапастаўленыя палітыкі і эксперты. Чытайце ў рэпартажы нашага тэлеканалу на партале belsat.eu. Халады не адступаюць. Белгідрамет папярэджвае, што найбліжэйшымі днямі тэмпература ўначы зноўку будзе апускацца ніжэй за 0. А на 9 траўня ўвогуле прагназуюць мокры снег. Ужо пабітыя некалькі тэмпературных рэкордаў. Да прыкладу, у Бабруйску ў ноч на 6 траўня было найхаладней за апошнія 120 гадоў. Там было амаль 5 градусаў марозу. Пакуль камунальнікі вяртаюць ацяпленне ў бальніцы і дзіцячыя садкі, беларусы ў соцсетках скардзяцца, што нятравенскае надвор'е нішчыць пасевы, ды паказваюць ідэі таго, як уратаваць будучы ўраджай. Журналісты інтэрнэт-рэдакцыі Белсату паглядзелі, што пішуць нашыя суайчыннікі ў сацыяльных сетках. Шмат хто скардзіцца на тое, што не будзе фактычна ніякай садавіны. Пазамерзалі вінаград, грушы, вішня, клубніцы, агрэст і парэчкі. Некаторыя спрабуюць уратаваць будучы ўраджай, укрываюць кусты і дрэвы. У хаду ідзе ўсё ад старой цёплай вопраткі да сена. Дарэчы, МНС рэкамендуе выкарыстоўваць спанбонд, а некаторыя ідуць і далей і разводзяць побач з плоданоснымі дрэвамі вогнішчы. Пра тое, як ідзе аперацыя ратавання ад маразоў, чытайце на нашым сайце belsat.eu. Як адгукнецца сёлетні неўражай спажыўцам і ці будзем мець поўныя паліцы гародніны і садавіны, ды якіх коштаў чакаць? Пра гэта і не толькі ў студыі Белсат праз імкненне. Запрашаю. І на пачатку нашага выдання, канешне ж, пераносімся ў Ватыкан. Тут абралі новага папу. Некалькі дзён галасаванняў, другі дзень акурат сёння быў. Калі канклаў ўсё ж такі змог абраць новага пантыфіка, і Сікстынская капліца цяпер мае з коміну белы дым. Гэта адбылося, маю на ўвазе, пайшоў дым з Сікстынскай капліцы літаральна 19 хвілінаў таму. І таму шаноўнае гаспадарства цяпер у жывым эфіры можа бачыць, як свет вітае выбар кардыналаў. Што праўда, імя пакуль новага папы невядома. Паводле рэгламенту, так гэта назавем, цягам гадзіны пасля таго, як дым белы пайшоў з коміна, мае быць абвешчана імя, і новы папа 267 па ліку папа рымскі зробіць зварот
до людей, которые собрались, доверников, которые собрались на площади Святого Петра у Ватикане. Шановное господарство теперь бачить у живым эфиры, что там отбывается. Это, я так разумею, вот это вядомая легендарная ватиканская войсковая адзінка. Як яна называется? У каментарях поделитесь, калі ласка. Шановные глядачи, кто нас глядит у живым эфиры. У сённяшнім эфіры нашым таксама мы згадвалі, хто мае найбольшыя шансы зрабіцца папам рымскім. Нагадаю, гэта дзяржаўны сакратар Ватыкану П'етра Паралін і кардынал Філіпінаў Люі Стагле. Ці сапраўды гэта так, ці пачуем мы імя з аднаго з двух, даведаемся, спадзяюся, цягам бліжэйшай гадзіны. Так, ну і у адрозненні ад, вот, ты назвала гэтых кандыдатаў, у адрозненні ад выбараў у Беларусі, выбары папы рымскага з'яўляюцца адных з самых непрадказальных у гісторыі, у свеце, бо вельмі шмат кандыдатаў, і мы ведаем, што кардыналы у надзвычайных просто умовах бяспекі удзельнічаюць у працэсе абрання без дэвайсаў, закрытыя. Вось, і сёння быў другі дзень, нават баяліся, што і давядзецца трэці і чацвёрты дзень галасаваць. Непрадказальны, але вельмі чаканы, мільёны асобаў за гэтым назіраюць. Шановне господарство, мы будем туды абавязкова вяртацца на плошчу Пятра, тым больш, калі стане вядома імя новага папы рымскага, калі ён будзе звяртацца, выйдзе да людзей, пакажацца, мы адразу зробім включэнне туды. Пакуль жа будзем ісці па нашаму плану і заклікаю, шановне господарство, тых, хто не паставіў пакуль што яшчэ лайк нашай трансляцыі, калі вам бяспечна, зрабіце, калі ласка. Гэта каб болей беларусаў даведалася пра больш праўдзівыя навіны, чым гэта можна паглядзець на дзяржаўным тэлебачанні. Ну і таксама прагаласаваць у нашым чаце трансляцыі на пытанне, якое вынікае з сённяшняй прапановы Святланы Ціханаўскай да Дональда Трампа. Яна наша палітык прапанавала амерыканскаму прэзідэнту, каб ён стаў пасярэднікам у перамовах паміж беларусамі і Лукашэнкам. Варыянты адказа ёсць, вельмі цікавыя. Прагаласуйце, пасля паглядзіце. І пераходзім да наступнай тэмы. Ініцыятыва «Кіберпартызаны» не гатовая пракаментаваць агучанае ў расследаванні выдання «Палітыка» інфармацыі пра знікненне з рахунку фонду «Беларусь Ліберці» 118 тысяч еўраў. Аднак кіберпартызаны абяцаюць найбліжэйшымі днямі апублікаваць уласную справаздачу пра сітуацыю з банкаўскім рахункам. Тым часам супольнае расследаванне расійскіх і польскіх журналістаў, не беларускіх, для выдання «Палітыка» дало новыя версіі знікнення Анжэлікі Мельнікавай. Але галоўнае пытанне, дзе цяпер спікерка Каардынацыйнай рады і што было прычыною ейнага знікнення, застаюцца без адказу. Актуальнае месцазнаходжанне зніклай спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай вядома з вялікаю долею верагоднасці. Распавёў у эфіры Белсату адзін з аўтараў расследавання польскага выдання «Палітыка» журналіст Цімур Алеўскі. У артыкуле журналісты сцвярджалі, што Мельнікава транзітам праз Лондан паляцела на востраў Шры-Ланка. Маўляў, прычынай таму каханне да мужчыны, якога сама Мельнікава апісвала як былога спартоўца з Беларусі. Есть две версии у нас сейчас рабочие о том, что произошло с ней. Мы опасаемся сказать вслух, где, как мы думаем, она находится, потому что это очень сильно может повлиять на ее судьбу. Она улетела из Лондона на Шри-Ланку. Сейчас мы знаем уже, что с ней происходило дальше. Она дальше летала, я могу сразу сказать, небольшой. Она летела дальше. Она была с детьми, но дальше я вам ничего рассказать не могу. Журналіст анансаваў найбліжэйшымі днямі новую публікацыю з працягам расследавання, якое, паводле Алеўскага, зможа праліць святло на ўсе абставіны і матывы знікнення Анжэлікі Мельнікавай. Мы поговорили с огромным количеством живых людей. И мы передали ей огромное количество разных сообщений. И эта статья, один из таких месседжей Анжелики Мельниковой, что ей бы имело смысл не бояться, а с нами выйти на связь и объяснить, что произошло с собой. Цімур Алеўскі таксама зазначыў пасіўнасць польскіх спецслужбаў у расследаванні інцыдэнту са знікненнем Мельнікавай. Даже в кабинет к Мельниковой в НАУ, где работает Латушка, где она работает, и где она работала в том числе спикером Координационного совета, даже полиция не зашла.
Вам не кажется это странным? Пра знікненне спікеркі каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай паведаміў 28 сакавіка кіраўнік НАУ Павел Латушка. За некалькі дзён да гэтага ён падаў адпаведную заяву ў польскую паліцыю. Знікненне палітычнай дзяячкі спарадзіла шэраг самых розных версіяў. Паводле інфармацыі польскіх спецслужбаў, тэрыторыю Еўразвязу Мельнікава пакінула яшчэ ў канцы лютага. Пазней стала вядома, што ейны былы муж вярнуўся ў Беларусь, ды сцвярджае, што ён тут разам з іхнымі супольнымі з Анжалікаю дзецьмі. І ж цяпер з намі на сувязі Александр Паршанкоў, старшыня працоўнай групы каардынацыйнай рады ў справе знікнення Анжалікі Мельнікавай. Гаспадар Александр, добрый вечар. Вітаем. Добрый вечар. Выбачаюся, перад тым, як мы пачнем, я хачу, карыстаючыся магчымасцю, выказаць шчырае спачуванне ўсёй акадэмічнай супольнасці Варшаўскага універсітэта ў сувязі з учорашняй трагедыяй. Так, ну я не ведаю, наша вся аўдыторыя так ведаюць пра тое, што здарылася учора. Адзін са студэнтаў, я так разумею, малады хлопец увайшоў з сякерай ва універсітэт варшаўскі. Ну і адна ахвяра ёсць, жанчына вахцёрка. Вельмі жудасная трагедыя. Так, забойства жудасная, конечно. Але ўжо быў затрыманы гэты хлопец і, ну, ладно, не буду жарт. І вяртаемся да нашай тэмы. Цімур Алеўскі кажа, месцазнаходжанне Анжалікі Мельнікавай вядомае з вялікаю долю верагоднасці. Ці вядомае каардынацыйнай радзе, у прыватнасці вам, дакладнае месцазнаходжанне Мельнікавай на сёння? На сёння ў працоўнай групе няма інфармацыі, дзе знаходзіцца Анжаліка Мельнікава, на жаль. Таму мы карыстаемся толькі неправеранай інфармацыяй, якая з'яўляецца ці ў каментарах пэўных асобаў, з якімі мы размаўляем, ці ў нейкіх публікацыях. Але нейкай пацверджанай інфармацыі ў нас няма. Ваше першае паседжанне групы ў справе знікнення Анжалікі Мельнікавай адбылося 30 сакавіка. Агулам за гэты час што ўдалося даведацца? На сёння магу сказаць адразу, нейкай эксклюзіўнай інфармацыі, дадатковай інфармацыі, той інфармацыі, якая не была апублікаваная, у нас няма, таму што перш за ўсё працоўная група займаецца не толькі зборам і маніторынгам, зборам інфармацыі і маніторынгам, але і распрацоўкай магчымых сцэнароў рэагавання на тое, што адбылося. То бок у той момант, калі ў нас будзе дастатковая колькасць аргументаў, якія падмацуюць тую ці іншую версію, мы павінны мець канкрэтны план, як на гэта рэагаваць. Гэтым мы займаемся, бо у нас няма магчымасцяў і няма на сёння паўнамоцтваў праводзіць незалежнае расследаванне ў гэтай справе, на жаль. Таксама расследавальнікі казалі пра тое, што звязваліся з вялікай колькасцю людзей, якія ведалі Анжаліку Мельнікаву, якія ведаюць Анжаліку Мельнікаву. Ці звязваліся яны з вамі, ці з чальцамі каардынацыйнай рады, пра што вам вядома? На сёння з чальцамі каардынацыйнай рады звязваліся польскія службы. Зараз акурат паскорылася расследаванне афіцыйнае, і у працоўнай групе вядома пра тое, што чальцы каардынацыйнай рады даюць каментары, расказваюць пра інцыдэнт менавіта прадстаўнікам нацыянальнай пракуратуры. Са мной асабіста, як кіраўніком працоўнай групы, не звязваліся з гэтага даследавання, з гэтага расследавання прадстаўнікі, журналісты не выходзілі на сувязь. Гаспадар Александр, але вось гэтая актыўнасць павялічылася з боку следчых органаў пасля вось гэтай першай часткі расследавання палітыка, якое выйшла, ці, ну, таму што в палітыцы ў гэтай публікацыі сцвярджаецца, што ніхто нічога пальцам не варушыў, ну, прынамсі, так, не было нейкіх актыўных дзеянняў сярод чальцоў КР там, ці НАУ. Калі так, то з чым вы звязваеце, чаму дагэтуль так, ну, млява, прынамсі ў публічным вымярэнні млява досыць гэтыя следчыя дзеянні? На жаль, я не лічу сябе кампетэнтным каментаваць дзеянні польскіх службаў. Напэўна, у іх ёсць на гэта прычыны. Магчыма, яны не лічаць гэтую справу прыярытэтнай, магчыма, ёсць іншая. На жаль, некампетэнтны, каб даць ацэнку дзеянням. Але з іншага боку можна паглядзець на гэтую сітуацыю. Журналісты-расследавальнікі кажуць пра тое, што іхная публікацыя мае падштурхнуць
і самую Анжеліку Мельнікову, і паліцыю, і органы адпаведныя, якія займаюцца знікненнем Анжелікі Мельнікавай, польскія спецслужбы, да таго, каб даць пэўную інфармацыю. На ваш погляд, ці сапраўды Так, безумоўна. Безумоўна, гэтыя меркаванні таксама агучваліся ў працоўнай групе, што менавіта журналісцкія публікацыі і вось такія каментары, што спецслужбы не працуюць, гэта падштурховае даследаванне, безумоўна. І даследаванне, і расследаванне, таму што ўсё ж такі Польшча гэта дэмакратычная дзяржава. Дэмакратычная дзяржава, яны чытаюць тое, што пішуць асабліва па-польску, уплывовыя выданні, і таму, канечне, я думаю, што актывізацыя расследавання не звязана, можа быць, з гэтым артыкулам, але з іншымі артыкуламі, увогуле з тым, што ў польскіх медыях пісалі пра гэтую сітуацыю, пра гэты інцыдэнт. У расследаванні таксама фігуруе сума 118 тысяч еўра, якія нібыта былі знятыя з рахунку фонду. Ці вядомая вам інфармацыя пра гэты рахунак ад новага кіраўніка фонду «Беларусь Ліберці» Віталя Пацехіна? Кіберпартызаны пакуль у стадыі чакання, то бок мы чакаем ад кіберпартызанаў інфармацыі, але ці ёсць, магчыма, яна у вас ад Віталя Пацехіна? Пэўныя размовы былі, але на сёння я не магу агучыць, не магу каментаваць фінансавае пытанне, таму што паколькі я агучваю афіцыйную пазіцыю працоўнай групы, я павінен мець згоду ад чальцоў працоўнай групы, каб даць гэтую інфармацыю. Але паколькі я лічу гэта вельмі важным і прынцыповым, я ў бліжэйшы час буду патрабаваць, каб мы прынялі рашэнне і агучылі публічна інфармацыю наконт грашэй. У любым выпадку, як кіраўнік працоўнай групы, я зраблю ўсё магчымае, каб гэта інфармацыя была апублікаваная, таму што цягнуць з гэтым пытаннем нельга. Таму што мы орган, які дзейнічае публічна, я са свайго боку гэтае пытанне пастаўлю. Калі будзе кансэнсус у працоўнай групе, то як мага хутчэй гэта інфармацыя з'явіцца і на канале каардынацыйнай рады, і будзе перададзеная ўсім журналістам. Ну, Наста, больше нема пытанняў. У мяне яшчэ не па Мельнікавай ёсць пытанне, калі Наста дазволіш. Ну, толькі караценька. Так, бо часу мала. Папу выбралі, правда, імя яшчэ невядома. Зараз перанесемся на плошчу Святого Петра неўзабаве. А пакуль у мяне пытанне, што і мы пытаемся ў нашых гледачоў таксама у чаце трансляцыі адносна апошняй прапановы Святланы Ціханаўскай, лідаркі дэмакратычных сілаў, якая цяпер з візітам у Вашынгтоне звярнулася да Дональда Трампа, каб ён быў мадэратарам, пасярэднікам у магчымых перамовах паміж Лукашэнкам і беларусамі. Што гэта, такая больш піар-акцыя ці ўсё-такі рэалістычная, на вашу думку? На мой погляд, гэта рэалістычная прапанова, і добра, што яна была агучаная, таму што, па-першае, гэта рэалістычна, па-другое, нават калі гэта і піар-акцыя, гэта паспрыяе для таго, каб прыцягнуць увагу зноў і зноў да праблемы палітвязняў у Беларусі, да праблемы крызісу ў Беларусі. Таму гэта вельмі важная заява, і добра, што гэта прагучала такая, і я падтрымліваю гэтую ініцыятыву. Што ж, пачакаем, ці будзе адказ ад Злучаных Штатаў, ад Дональда Трампа на гэтыя прапановы Святланы Ціханаўскай. Дзякую за гэтую размову. Александр Паршанкоў, старшыня працоўнай групы каардынацыйнай рады ў справе знікнення Анжелікі Мельнікавай, быў нашым госцем. І пераносімся ў Ватыкан, дзе зусім нядаўна абралі новага папу рымскага. Гэта адбылося на калегіі кардыналаў на другі дзень канклава падчас 4-го тура галасавання. З трубы Сікстынскай капэлы паваліў белы дым. Па ўсім Ватыкане зазванілі званы. Гэта азначае, што 133 кардынала выбаршчыка выбралі новага папу рымскага. Гэта адбылося літаральна 33 хвіліны таму, і нашы гледачы, шановныя, ёсць сведкамі гэтай падзеі. Мы бачым жывую трансляцыю з плошчы Святого Петра ў Ватыкане. Вось гэта ватыканская вайсковая адзінка. Я ўжо прасіў у чаце трансляцыі нагадаць, як яна называецца. Вось. Ну і, як паведамляе CNN,
перад тым, як выйсці на балкон, новы папа рымскі, новаабраны папа рымскі і звярнуцца да аўдыторыі, да вернікаў на плошчы. А перад гэтым мы, уласна, і маем пачуць імя новага папы рымскага. Яго абвесціць мае ў бліжэйшы час кардыналам Дамінік Мамберці. Кардынал Дамінік Мамберці мае гэта зрабіць. Відавочных фаварытаў таксама мы называлі дзве асобы. Ці будуць гэтыя імёны, пачуем. Ну і што такая цікавая дэталь, што вось новы папа рымскі, які цяпер абраны, але пакуль што яшчэ перад публікай не паўстаў, паводле рэгламенту ён на некаторы час мае уедзініцца ў асабістым пакоі, каб прыйці ў сябе. Так вось гэта і называецца. Ну а перад гэтым так кардынал скажа «хабемус папам», што значыць «у нас ёсць папа». Я таксама нагадаю, што сярод тых, хто мае найбольшыя шансы, гучалі імёны дзяржаўнага сакратара Ватыкану П'етра Паралінь і таксама кардынал Філіпінаў Люі Стагле. Гэтыя імёны называліся. Ці сапраўды мы іх пачуем, даведаемся ўжо неўзабаве. У любым выпадку будзем вяртацца на плошчу Святога Пятра ў Рым, пакуль жа ідзем да наступнай нашай тэмы беларускай. І наступная наша тэма – ў крамах няма бульбы. А калі і ёсць, то або няякасная, або дарагая замежная. Больш за 2 месяцы беларусы ў соцсетках скардзяцца на праблемы з гэтым традыцыйным карняплодам у айчынных гандлёвых сетках. Чыноўнікі ж сцвярджаюць, што праблема не носіць масавага характару. Толькі месяц пратрымацца. Лукашенко прызнаў праблемы з адсутнасцю на паліцах крамаў айчыннай бульбы па адэкватным кошце. Вы хотите подешевле свое в магазинах? И я тоже хочу, чтобы это было. А крестьяне хотят дороже продать, чтобы хоть немножко и зарплата была, удобрения купить, посеять быстрее. А в России в 3 раза дороже. Вот они и начали продавать где дороже. Дыктатар дадаў, што чыноўнікі прапаноўвалі яму пусціць у продаж лішкі якаснай насеннай бульбы, аднак ён забараніў. Ну и что, месяц уже отмучаемся, кому там картофель не нравится какой-то, а это посеем. Получим 10 раз больше, чем посеяли, и потом продадим. Продадим по хорошей цене. Поэтому вот такой вот хитрый, может быть, крестьянский замысел. Поэтому если кто-то уж переживает за картофель, месяц выдержим, но без картофеля не будем. Лукашенко таксама распавёў, што даручыў камітэту дзяржкантролю праверыць наяўнасць бульбы ў гандлёвых сетках і спраўдзіць сітуацыю ў так званых стабілізацыйных фондах гародніны. У КДК 8 траўня нават правялі спецыяльную гарачую лінію, куды грамадзяне маглі паскардзіцца на адсутнасць бульбы ў крамах, яе нізкую якасць ці завышаны кошт. І ўжо цяпер з намі на сувязі Александр Кнырович, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Добрый вечар. Прывітанне, Александр. Добрый вечер, паважаны Белсат, добрый вечер гледачам. Месяц вытрымаем, але без бульбы не будзем, кажа Лукашенко пра дэфіцыт бульбы. Пытанне, чаму месяц? Адкуль гэты тэрмін узяўся? Што зменіцца за гэты час? Я не ведаю, напэўна, Лукашенко жыве нейкім асабістым календаром, дзе пасля траўня адразу пачынаецца верасень, калі ў Беларусі збіраюць бульбу. Але ўся астатняя краіна жыве нармальным календаром, і новы ўраджай у нас будзе, як заўжды, в верасні. Лукашенко яшчэ не можа трохі паскорыць календар, таму нам жыць у гэтым стане наступныя 3 месяцы. Ну і што яшчэ трэба ўзгадаць, тое, што ён, канешне, хлусіць, таму што зараз кошт бульбы, той самай немытай бульбы, якая вельмі дрэннага качества, якасці зараз у беларускіх крамах $0,5. Менавіта такі ж самы кошт, ніяк не ў 3 разы большы ў расійскіх крамах. Таму няма зараз праблемы ў тым, што ёсць розніца ў коштах і нехта вывозіць, наўмысна вывозіць бульбу. Ёсць агульная праблема неўражая мінулага года ў Расіі, і ёсць, конечно, вялікая праблема з тым, што недахоп гэтай якаснай бульбы по звычайных коштах. А я нагадаю, што ніколі $0,5 не каштаваў кілаграм бульбы ў беларускіх крамах, максімум раней быў 30 центаў. Так вось, гэта ўсё цалкам рукатворнае, і гэта ўсё вынік працы Лукашэнкі. Гэта ўсё вынік таго самага загада цэны стаяць, які быў
восень 22 года. Ну і выніку мы бачым, да чаго гэта прыводзіць. Калі ты спыніў цэны, то у тебя будзе той самы Савецкі Саюз, але не палёты ў космас ці перамога ў другой, ну, прабачце, у Вялікай Адчыннай вайне, а у тебя будзе дэфіцыт, які быў весь час існавання Савецкага Саюза. Ну, вось мы назіраем зараз вось такія вынікі такога савецкага камуністычнага метода кіравання коштамі, эканомікай і цалкам краінай. Таксама мы бачым, што шукаюць альбо спрабуюць паказаць від, што шукаюць выйсце з гэтага. Камітэт дзяржкантролю мае праверыць наяўнасць, кошты бульбы ў крамах. Нават сёння правялі адмысловую гарачую лінію. Ну, а натуральна нам паўстае пытанне, што будзе далей. То бок праверкі хіба што не прывядуць да нічога, а вот на будучыню варта глядзець, бо цяпер маем праблемы з надвор'ем. Пра тое, як сёлетнія травеньскія замаразкі паўплываюць на ўраджай, могуць паўплываць Мікалай Лысенкоў, эксперт у сельскай гаспадарцы. Мы ў яго запыталіся і атрымалі такі каментар. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Заморозки в начале мая для Беларуси это, ну, вполне нормально, это всегда было, и иногда даже на майские праздники снег у нас выпадает в Беларуси. То, что какие культуры боятся заморозков, ну, это в первую очередь яровые, тот же ячмень яровой, не знаю, кукуруза, свекла. Но все эти культуры, как правило, сеются в апреле, в начале мая. То есть даже если от заморозков что-то погибнет, что-то вымерзнет, сейчас первые числа мая не поздно и пересеять. То есть, да, это плохо, это дополнительные затраты на пересев, но в то же время я считаю, что риски эти обоснованные. Улічваючы цяперашнюю сітуацыю з тым, што не могуць беларусы купіць бульбы па прыстойных коштах і такой, як хацелася, пастаю пытанне, то ўсё ж такі, улічваючы эканамічныя законы, чаго нам чакаць на наступны ураджай, так? Так, якіх коштаў, пустыя паліцыі, поўныя паліцыі, што будзе? Ну, я толькі так, вот скажу, у нашым каментарах у чаце пішуць, што бульба каштуе 3,15, 3,30 у суседзях, то бок долар. Больш за долар. Больш за долар. Ну так, калі мы кажам пра палову долара, то гэта ўсё ж такі тая самая немытая бульба, якую няма ў беларускіх крамах зараз. Тое, што ёсць, амаль па польскіх і вышэй за польскія кошты, но мы разумеем, што ў Польшы заробак у 3 разы большы, чым у Беларусі. Я яшчэ нагадаю, што зараз у мінулым годзе у нас быў збор бульбы ў 4 разы меней, чым быў у савецкія часы. Чаго ж чакаць далей? Чакаць інфляцыі. Новы ўрад Тутчына зрабіў вельмі карысную справу. Ён амаль адпусціў гэтыя самыя кошты і дазволіў тым людзям, якія займаюцца прадукцыяй, у тым ліку прадукцыяй гародніны, амаль, ну, не тое, каб вольна, свабодна усталёўваць цэны, але ўсё ж такі паказваць сабе кошт, кампенсаваць заробкі. І таму я ўсё ж такі спадзяюся, што гэтае рашэнне было прынята 1 красавіка і што паспелі ўсе те, хто жадаюць пасеяць, у тым ліку і дзяржаўныя прадпрыемствы, і нашыя фермеры, паспелі пасеяць тое, што трэба пасеяць, каб Беларусі не засталіся без гародніны, без садавіны на паліцах і без іншых прадуктаў. Але па якіх коштах гэта будзе? Гэта вельмі вялікае пытанне. Таму што, ну, вот спроба, мы ведаем, што спроба астановіць цэны, яна не ўдалася, і зараз у нас будзе такі, ну, можна сказаць, выбух, коштавы выбух у інфляцыі. Таму я ўпэўнены, што сітуацыя будзе разгортвацца далей такім чынам, што у нас ўсё ж такі будуць прадукты, але яны будуць значна даражэйшыя, чым мы бачым сёння. Ну і, канешне, да ўраджаю яшчэ трэба дажыць. І яшчэ адна тэма, якую мы не можам прайсці міма. Канешне, акрамя бульбы, беларусаў заўсёды цікавіць і курс долара. Так, ну і курс долара, той выключны выпадак, калі нестабільны не толькі ў Беларусі, але і ў саміх Злучаных Штатах Амерыкі. Пры гэтым я таксама паглядзеў кошты на кватэры, так, прынамсі аднушкі рэзка выраслі ў Менску, рэкордныя. Куды беларусам цяпер лепш інвеставаць такім чынам сродкі? Няўжо ў семено бульбы, так?
Ну, напэўна, калі б нехта інвеставаў у бульбу, то ён бы зарабіў значна больш, чым зарабіў бы на ваганнях курса долара. Але калі адказваць на гэта пытанне ўсё ж такі больш сур'ёзна, то мы павінны сачыць за тым, што адбываецца ў Расіі, таму што наш знешні гандаль на 70% прывязаны зараз да Расіі, і як вагаецца там долар, так і вагаецца зараз долар у Беларусі. Там долар каштуе 81-82 рублі па іх асабістых прычынах. І у Беларусі таксама долар адыгрывае гэтае умацаванне рубля расійскага. Што ж будзе далей? Ну, там мы таксама паглядзець на аналітыку расійскага рынку, і там спецыялісты у валютных курсах кажуць аб тым, што наступны месяц будзе месяцам такога больш-менш утрымання на гэтых узроўнях, але далей пойдзе рост. Усе прагнозы кажуць аб тым, што до конца года ён павінен прыблізіцца до 100 расійскіх рублей. Ну, ўзровень 100 расійскіх рублей за долар – гэта ўзровень беларускіх 3,40 прыкладна. Але трэба адзначыць, што зараз тыя дзеянні, якія прадпрымае Трамп, ён разбалансаваў сусветны гандаль. І ёсць вялікая такая пагроза ў тым, што розніца паміж курсам долара і курсам еўра будзе павялічвацца, што еўра будзе далей умацоўвацца і вельмі хутка. Таму я прапанаваў бы ўсё ж такі тым людзям, якія не выбіраюць для сябе такія цікавыя спосабы зберагчы асабістыя грошы, як купіць насенне, у тым ліку і бульбы, а ўсё ж такі мысляць у нейкіх катэгорыях валюты, звярнуць увагу ўсё ж такі зараз хутчэй на еўра, таму што суадносіны еўра і долара з вялікая верагоднасць таго, што яны будуць ісці ў бок усё ж такі больш моцнага еўра да долара, што мы назіралі апошнія некалькі месяцаў. Дзякую за гэтую размову. Александр Кнуйрович, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце, быў нашым госцем. І на гэтым у нас у студыі ўсё. Стаўце ўпадабанні, каментуйце нашу трансляцыю, калі для вас гэта бяспечна. Больш навінаў у нашым тэлеграм, QR-код для пераходу на яго бачыце на экран. На ваших экранах, але мы пераходзім у Ватыкан, на плошчу Святога Пятра, дзе літаральна колькі 46 хвілінаў таму з коміну Сікстынскай капэлы пайшоў белы дым, а гэта значыць, што 267-й папа рымскі быў абраны. Мы не ведаем пакуль што імя, неўзабаве мае быць агучанае, і новы папа рымскі выйдзе на балкон і прывітае вернікаў, якія сабраліся на плошчу ў Ватыкане. Ну, а пакуль вяртаемся да нашага эфіру і, канешне ж, прапануем вам агляд матэрыялаў Белсат онлайн, сацыяльныя сеткі і YouTube. Цягам дзесяцігоддзяў беларускае войска з маўклівай згоды Лукашэнкі рабілі прарасейскім. І цяпер шмат хто з афіцэрскага складу гатовы выконваць загады з Масквы, а не Менску. Гэткую думку ў эфіры праграмы «Двубой» выказаў кіраўнік паспалітага рушэння Сергей Бульба. Поўны выпуск праграмы з удзелам Сергея Бульбы і праўніка НАУ Михаила Кіраўлюка вы можете паглядзець на нашым YouTube-канале «Белсат Ньюс». Цягам 25 гадоў это лейтенанты стали полковниками, полковники состарились, да, уже новые наросли. Так вот, у их постоянное раз на год, два раза на год суместное навучание. У их горизонтальные сувязі поміж собой проросли настолько, что, ну, я думаю, что яны здольныя вырашыць нейкую задачу, якую им трэба будзе, а што Лукашенко даведаецца потым таксама з тэлеграм-каналу, як і мы з вами. Да. Окей, я дакладу, то вы лічыце, што ў нейкі момант X Москва можа праз сваіх генералаў, ну, умоўна, беларускіх генералаў, которые прамасковскі, даць нейкі загад, і яны не паслухаюцца Лукашенко, а паслухаюцца Пуціна. Абсалютна. У нас ВКР традыцыйна належыць даўно Расіі. Военная контрразведка. Ці зможа Лукашенко пазбегчы ўцягвання Беларусі ў вайну Расіі супраць Украіны? Такое пытанне задалі нашыя калегі ў супольнасці YouTube-каналу «Белсат Ньюс». Больш за 40% апытаных мяркуюць, што калі Масква сапраўды запатрабуе ўдзелу беларускіх войскаў у агрэсіі супраць Украіны, то Лукашенко не зможа супраціўляцца Пуціну. І толькі 20% вераць, што Лукашенку хопіць аргументаў і палітычнай суб'ектнасці, каб гэтага не дапусціць. Яшчэ каля 40% апытаных не змаглі адназначна адказаць. У каментарах пад апытаннем думкі гледачоў Белсату таксама падзяліліся.
Ён кожны дзень пры сваім чарговым бла-бла-бла прыгадвае слова «вайна». Уцягне, як піць даць уцягне. У гэтым жыцці ў яго іншага выйсця няма, ён да гэтага ішоў. Будзе рабіць усё магчымае, каб гэтага не адбылося. Лукашенко? Што гэта? Няма такога суб'екта. Музычны фальклор старавераў рэлігійнай супольнасці, што жыве на тэрыторыі Беларусі з 17 стагоддзя, сабрала ў адной кнізе Вольга Барышнікава. Яна і сама паходзіць з сям'і старавераў з Падзвіння. Сюжэт пра кнігу і яе аўтарку выйшаў у шоу «Раніца з Белсатам», але паглядзець яго вы можаце і ў нашых сацыяльных сетках, напрыклад, у Фейсбуку Белсату. Кніга утрымлівае ноты, расшифроўкі тэкстаў, поўныя звесткі, дзе, ад каго запісана, у якім архіве, дзе знаходзіцца запіс. І па магчымасці, бо мне было вельмі важна паказаць твары людзей, которые гэта спяваюць. То бок фотаздымкі тых, хто выконвае гэтыя песні. Я хочу паказаць прыклад лірычнай песні, якая выконвалася на вяселле. То бок у старавераў не было спецыяльнага вясельнага абраду, і яны часамі кралі нявест. Вось, але вясельны абрад сфарміраваўся крыху пазней пад уплывам беларускага мясцовага, і функцыю абрадавых вясельных песень замянялі працяжныя лірычныя песні любоўнай тэматыкі. І адна з такіх. Серые госі мае на палёце ляцяць домой. А цяпер, спадарства, пакажам незвычайныя спаборніцтвы ў Злучаных Штатах. У горадзе Старквілл прайшоў чэмпіянат краіны па скачках сабак у ваду. Як праходзіў турнір сярод добрых хлопчыкаў, можна паглядзець у роліку на інстаграме Белсату. І гэта былі матэрыялы, якія рыхтуюць для вас нашыя калегі з YouTube-рэдакцыі, а таксама з сацыяльных сетак. Гэтую гадзіну разам з вами былі Анастасія Русецкая і Алесь Залёўскі, але мы яшчэ з вами не развітваемся, вернемся ў гэтую студыю літаральна неўзабаве на плошчу Святога Петра ў Ватыкан, дзе быў абраны новы папа рымскі. І вы зноў, спадарства, бачыце Ватыкан, бачыце неймаверную колькасць вернікаў, сцягі з розных краінаў. Усе сабраліся на плошчы Святога Петра для таго, каб дачакацца імя абранага папы рымскага. Калегія кардыналаў абрала новага папу на другі дзень канклава. Гэта адбылося падчас 4-го тура галасавання. З трубы Сікстынскай капэлы паваліў белы дым, і ў Ватыкане зазванілі званы. Гэта адбылося 52 хвіліны таму, і, шаноўнае гаспадарства, былі сведкамі гэтай падзеі. Мы цягам усяго эфіра звяртаемся да плошчы Святога Пятра, а цяпер з намі на відэасувязі знаходзіцца наш калега Вітаўт Сіўчык, які таксама многім вядомы так як аўтар і вядоўца эфіра, калі хавалі папярэдняга папу рымскага. Так што, спадзяёмся, спадару Вітаўт нам зараз распавядзе, што ж цяпер адбываецца, што нас чакаецца. Ну і хто, на твою думку, той новы 267-й папа рымскі? Прывітанне, Вітаўт, але я думаю, што тут варта яшчэ раз падкрэсліць, што так, сапраўды, Вітаўт правёў для Белсата спецыяльны эфір на пахаванні папы Францішка. Я нагадаю, што ён пайшоў з жыцця раніцай у велікодны панядзелак 21 красавіка. Яму было 88 гадоў. І вось цяпер вернікі ў чаканні імя новага папы. Вітаўт, ці ты чакаў, што так хутка гэта адбудзецца? Выбар?
Прызнацца шчыра, вітаю калегі, вітаю Алесь, вітаю Насця. Я чакаў, што у пятніцу, так мне здавалася, што ў пятніцу абяруць новага папу. Вось мы ў рэдакцыі таксама думалі, у які ж дзень гэта можа адбыцца. Але бачым, пайшло ўсё вельмі хутка, літаральна сотні мінулі, чацвёртае галасаванне і ўжо маем новага пантыфіка. Габэмус папам, як кажуць на лаціне, то бок маем папу. Зусім нядаўна яшчэ на плошчы Святога Пятра была святая імша пахавальная за папу Францішка. Цяпер мы бачым велізарныя натоўпы вернікаў, людзей, якія проста знаходзяцца ў эўфарыі пэўнай, так? Таму што абраны новы кіраўнік каталіцкага касцёлу. З пункту гледжання вернікаў, з пункту гледжання вучэння каталіцкага, гэта менавіта Дух Святы таксама побач з кардыналамі, і кардыналы ў згодзе з Божай воляй так абіраюць новага папу. З пункту гледжання такога светскага памятаем таксама, што папа, акрамя таго, што кіраўнік касцёла, таксама кіраўнік дзяржавы. І гэта Ватыкан, гэта адзіная, напэўна, такая ў Еўропе монархія тэакратычная. І гэта трошкі нагадвае таксама тыя традыцыі, якія былі ў іншых краінах монархіях, у Вялікім княстве альбо ў каралеўстве. Таму што там таксама так было, калі адыходзіў нейкі кароль, то памёр кароль, няхай жыве кароль, так? І тут у нейкай ступені гэта падобна. Што тычыць прозвішча ці імя новага пантыфіка, я пакуль не ведаю. Мы ведаем, што строга запячатаная, вельмі сакрэтная гэта інфармацыя. Сапраўды ніхто, апроч кардыналаў, не павінен ведаць, хто стане новым папам, і не павінна быць ніякіх выцекаў. Таму, ну, тым больш, я таксама не маю такой інфармацыі. Разам з іншымі вернікамі, з вамі, шаноўнае гаспадарства, таксама тымі, хто зараз глядзіць стрым Белсату, таксама сяджу вось перад экранам у чаканні, хто ўсё ж таки можа быць новым папам, новым пантыфікам. Вітаўце, канешне ж, ты не можаш ведаць, бо ты не трымаеш у руках, уласна, гэты канверт, але мы ўзгадвалі, што сярод тых, хто можа стаць папам рымскім, называлі сярод іншага імёны такія, як П'етра Паралін, гэта дзяржаўны сакратар Ватыкану, а таксама Люіс Тагле, кардынал Філіпінаў. Ці, на тваю думку, ўсё ж таки мы пачуем адно з гэтых імёнаў? Ёсць такая імавернасць. Адзінае, што можна згадаць, што П'етра Паралін, гэта кардынал, які быў з візітам у Беларусі, цытаваў Рыгора Барадуліна падчас візіту. Гэта быў такі ягоны дыпламатычны жэст у бок беларускага народу. І, напэўна, калі б сапраўды так сталася, што ён стаў новым папам, то у пэўнай ступені ён ведае пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. Так? Ён заангажаваны, ён быў дзяржаўным сакратаром апошнія таксама гады. Недаўна, напрыклад, пытаўся пра лёс чырвонага касцёлу і лёс святароў у Беларусі, маючы на ўвазе святароў палітвязняў, затрыманых, калі сустракаўся з арцыбіскупам Юзефам Станеўскім. Што тычыць кардынала Тагля, які паходзіць з Філіпінаў, яго называюць вось такім альбо філіпінскім Францішкам, хтосьці кажа, што філіпінскі Кароль Вайтыла, згадваючы Яна Паўла II, таму што гэта малады, дастаткова адносна малады, 67 гадоў, кардынал, які з'яўляецца надзвычай адукаваным чалавекам, паліглотам, ведае шмат моваў. І таму я думаю, што ёсць такая імавернасць. Канешне, ёсць, зноў-такі, мне ведамі, магчыма, што сапраўды абяруць папу з нейкага іншага кантыненту, тому што касцёл каталіцкі паўсюдны, не толькі еўрапейскі. Ёсць такая імавернасць, памятаем, што таксама ёсць, напрыклад, кандыдат з Іерусаліму, так, хоць італьянец з нацыянальнасці, арцыбіскуп Піццабаля, але таксама вельмі такі заўважны кардынал. Зрэшты, я раю гледачам трошкі пачакаць. Я думаю, што не шмат часу засталося, вось неўзабаве мы бачым гэты балкон, бачылі гэту ганаровую варту пад касцёлам, пад базылікай Святога Пятра. І на гэты балкон мае выйсці ўжо новы папа, і мы будзем ведаць яго імя, будзем ведаць таксама, што гэта за пантыфік, адкуль ён паходзіць. Ён выйдзе, мае блаславіць людзей. Гэта будзе адмысловае бласлаўленне, якое завецца Урбі эт Орбі. То бок Урбі з лаціны гораду, эт Орбі свету. Гораду Рыму і пасланне бласлаўлення свету. Што цікава, раней папы, калі выходзілі, вось новыя папы на гэты балкон, яны ўзялялі выключна бласлаўлення. І менавіта Ян Павел II, папа-паляк, распачаў новую традыцыю. Ён выходзіць не толькі бласлаўляць, але і абавязкова з нейкай прамовай да людзей, з нейкім такім пасланнем. Таму я думаю, што будзе вельмі цікава зараз. Неўзабаве мы гэта пачуем. Зрэшты, калі коратка, літаральна, калі казаць пра нейкія спекуляцыі, бо, паўтаруся, мы яшчэ не ведаем. Але
імавернасцяў тут вельмі шмат. Гэта можа быць папа з іншага кантыненту, але гэта можа быць таксама італьянец. Абсолютна розныя чуткі хадзілі перад канклавам, хадзілі таксама такія, што вось, маўляў, італьянцы там столькі стагоддзяў былі папамі, і ім гэта добра ўдавалася, чаму б не паспрабаваць зноў. З іншага боку, ёсць свядомая такая прымоўка, што часта той кардынал, які заходзіць папам на канклаў у двух офісах, выходзіць кардыналам, то бок ён не становіцца папам, нягледзячы на тое, што грамадства, што нейкія там чуткі былі перад канклавам і так далей. Гэта вельмі, сапраўды, канклаў дастаткова непрадказальныя выбары. Так, Вітаўт, па імёнам зразумела, што пакуль што мы пра гэта не ведаем і спекуляваць не будзем, тым больш, я спадзяюся, што вось бліжэйшыя хвіліны мы пабачым, хто з'явіцца на гэтым легендарным так балконе ў Ватыкане, але па накірункам развіцця касцёла далейшым ужо нейкія, прынамсі, якія расклады ёсць. Я толькі зразумеў, што гэта два такіх накірунка канкурэнтных, як правіла, нават цягам апошніх год. Гэта прагрэсісты, так, прагрэсіўны накірунак, да якога, кажуць, належаў вось папярэдні Францішак, папа, і такі кансерватыўны большы. Так, мы ведаем, што цяпер таксама вось гэты кансерватыўны і ліберальныя крылы так у свеце, в прынцыпе, да, цяпер радыкалізаваліся, так, і сканфрантаваліся. На твою думку, гэта вось будзе выбар паміж гэтымі дзвюмя, ці нейкі трэці накірунак, і той факт, што так хутка адбылося абранне, так, на другі дзень фактычна, ці не значыць гэта, што, ну, напэўна, пераемніцтва пэўнае будзе ад Францішка, то бок гэты прагрэсіўны накірунак. Наколькі памятаю, то канклаў, то вось такі кароткачасовы, калі новага папу абіраюць за 2-3 дні, такая сітуацыя ўжо мае месца больш як 150 гадоў. То гэтыя канклавы даўжэйшыя, гэта нейкія даўнія стагоддзі. Што датычыць гэтага падзелу на кансерватараў і лібералаў у свецкім свеце, скажем так, у свеце палітыкі нейкай, гэта адна справа. У свеце каталіцкага касцёла ўсё ж такі нельга сказаць пра тое, што гэта, ну, як бы адзін да аднаго, вось так, як там, не ведаю, як ёсць нейкія розныя там палітычныя партыі ў розных дзяржавах, якія між сабой змагаюцца, там розныя кандыдаты на прэзідэнта, так і тут не. Я думаю, што не будзе нейкага такога вострага выбару між пэўнымі асобамі. Зрэшты, калі мы кажам пра Францішка, то ён, мне здаецца, што таксама дактрына касцёлу не змянялася пры ім, вучэнне касцёлу не змянялася. Можна сказаць, што ён быў такі вельмі дыпламатычны папа. Ну, зрэшты, можна згадаць, што гэта першы папа-езуіт, так, Францішак, які з аднаго боку можа і мог выйсці з нейкай такой заявай, напрыклад, да нейкіх вернікаў, можа больш ліберальных, а з другога боку таксама захоўваў гэту такую кансерватыўнасць у касцёле. Ну, зрэшты, у гэтым ёсць сутнасць касцёлу, да, бо касцёл — гэта інстытуцыя, якая дзейнічае, ну, вось ужо 2000 гадоў. Сутнасць таго, каб касцёл ўсё ж такі захоўваў пэўныя свае погляды, хаця таксама, я думаю, што хутчэй візія свету, яна таксама мяняецца з рознымі стагоддзямі, бо проста людзі больш пазнаюць адно, як бы, пра гэты свет і пра самых сябе, разам з развіццём навукі і гэтак далей. Вось, але ў кожным разе такія фундаментальныя рэчы, яны не мяняюцца. І мне падаецца, што, ну, вядома, у значнай ступені залежыць ад таго, хто будзе новым папам. І ёсць таксама у каталіцкім касцёле такі дагмат аб непамылковасці папы ў пытаннях веры, так, там не ў пытаннях там палітыкі, там ці нейкіх заяваў, але ў пытаннях там дактрынальных і так далей. Таму роля папы велізарная, насамрэч, і гэта таксама роля аўтарытэту. Але мне чамусьці здаецца, што нейкіх такіх, ну, рэзкіх зменаў, ну, не павінна быць. Зрэшты, пантыфікат Францішка гэта паказаў, што вось было, што там нейкія розныя там адно крыло, іншае крыло, часта людзей таксама свецкіх, не звязаных з касцёлам, лічылі, што вось прыйшоў кардынал Берголья, стаў папам Францішкам, і вось, маўляў, ён там нешта рэзка, яны моцна зменіць. Як бачым, што у вучэнні касцёлу нічога не змянілася. Я думаю, што новы папа таксама нічога не зменіць. Ну, вось пэўныя такія падыходы у нейкіх такіх рэчах. О, адкрываецца балкон. Вітаўт, адкрываецца балкон. Цішыня. Гэта акурат той момант, калі на балконе мае з'явіцца новаабраны папа рымскі. Annuncio vobis gaudium magnum.
Habemus papam. Eminentissimum, ac reverendissimum Dominum, Dominum Robertum Franciscum, Sancte Romane Ecclesiae, Cardinalem Prevost, qui sibi nomen imposuit Leonem decimum quartum. Лео 24, такое будзе імя новага папы, это тое, што мы пачулі. Jan 26. І вось, гаспадарства, мы пачулі імя новага папы, гэта будзе Леон 14. Вітаўт дапамагае нам, я так разумею, цяпер ідзе вот якраз рыхтаванне да выступу першага папы рымскага, так? Так, Лео 14, альбо пабачым, як каталіцкі касцёл у Беларусі будзе трактаваць гэта імя, хутчэй за ўсё як Леў. Ёсць таксама версія як Лявон, так? З лаціны Леон. Гэта вось імя новага пантыфіка, якое мы пачулі. Леў 13 быў папам, папярэдні папа з такім імем у 19 стагоддзі, напрыканцы 19 стагоддзя. Папа Леў 13, ён таксама, скажем так, ну, у такі досыць адносна пераломны час, таму што пачыналася 20 стагоддзя з пэўнымі такімі абуджэннямі народаў. Ведаем, што Леў 13 рэзка, напрыклад, асуджаў масонства, сацыялізм, камунізм, нігілізм, напісаў энцыкліку «Рерум новарум» пра сацыяльную несправядлівасць, і яго, дарэчы, называлі папам рабочых адначасова ў той час, то бок ён асуджаў сацыялізм і камунізм, але адначасова шмат таксама прысвячаў увагі менавіта вось пытанням грамадскай, якім такім сацыяльным. Так што цікава, чаму новы пантыфік абраў гэтае імя. Леў 14, ці гэта нейкая, ведаеце, адсылка да папярэдніка, ці пабачым, паслухаем яшчэ. Нам падказваюць калегі, Вітаўт, што гэта быў кардынал Превост, прабачце, Превост. Ну, бачыце, акурат прозвішча, якое не гучала сярод нейкіх такіх вось, ну, можа, самых топавых, так, самых топавых імёнаў, але што цікава, кардынал Превост з'яўляецца не еўрапейцам, так, бо кардынал Превост гэта амерыканец. Ён нарадзіўся ў Злучаных Штатах, гэта амерыканец, і мы маем першага папу паўночнага амерыканца, папярэдні папу з Паўднёвай Амерыкі, цяпер з Паўночнай Амерыкі. Цікавы таксама час. Цікава таксама, што Злучаныя Штаты не з'яўляюцца пераважнай каталіцкай краінай. Там ёсць актыўная каталіцкая меншасць, зараз да 25% вернікаў ўжо каталікі ў Штатах
складаюць, бо таксама ёсць гэтая вось міграцыя з краінаў Лацінскай Амерыкі ў ЗША. Цікава, сапраўды. Зрэшты, бачна, што ў ЗША таксама ёсць пэўны такі рэнесанс каталіцызму, таму што людзі, якія з некаталіцкіх сем'яў прыходзяць да гэтай канфесіі, нават гэты Джей Ді Венс, так, віцэ-прэзідэнт ЗША, які ў свядомым узросце стаў каталіком. 69 год кардыналу, калі ён быў кардыналам, так? Калі гэта сапраўды ён, так, зараз мы пабачым, выйдзе на балкон. 69 год, ён нарадзіўся 14 верасня, і амерыканска-перуанскі курыяльны кардынал, аўгустынец. Зноў нетыповая сітуацыя, што законнік, то бок іерарх, які належыць да нейкага ордэну, не проста такі дыяцэзіяльны іерарх, толькі можна сказаць, але які належыць да ордэну, бо Францішак належаў да езуітаў, гэта была першая сітуацыя там з невядома якога часу. Тут цяпер маем аўгустыніянца, так, вось, калі гэта так дакладная інфармацыя, ну гэта зноў цікава, сапраўды цікава. Гэта Вікіпедыя. Я лінкую на Вікіпедыю, якая зрэшты падвісла, цяпер немагчыма прачытаць. Выяўляецца, немагчыма прачытаць, што гэта за асоба, таму што ўсе рынуліся правяраць. Аўгустынец, хто гэта такі, што гэта за... Ну, аўгустынцы гэта таксама адзін з ордэнаў, так, каталіцкіх. Аўгустынцы гэта монахі, якія маюць за патрона святога Аўгустына, адпаведна. Таксама гэта стары ордэн, які вядомы яшчэ з сярэднявечча. І ведаеце, у нас таксама ў Беларусі былі ў свой час аўгустыны. Напрыклад, у Горанні, у каралеўскай Горанні, таксама аўгустыны мелі сваю сядзібу, так, там таксама быў кляштар аўгустынаў. І гэта увогуле адзін як бы з найстарэйшых, так, ордэнаў. І такім чынам мы маем новага папу, новы папа рымскі Роберт Фрэнсіс Прэво, цяпер яго імя будзе Леў XIV. Ну і чакаем, так, чакаем урбі ад орбі паслання ад новага папы рымскага. Чакаем з'яўлення на балконе. Кардыналы, якія яго абіралі, ужо на месцы, так? Чакаюць выхаду. Перад гэтым, перад выхадам на балкон, паводле рэгламенту, не ведаю, працэдуры, якімі я тут азнаёміўся, чытаў, што новы папа рымскі, ён у асобны пакой, яго зачыняюць, дзе ён праводзіць сам насам пэўны час, каб прыйсці ў сябе, так, успрыняць гэта. Гэты пакой традыцыйна называюць альбо пакоем, або залей слёз. Туды ён заходзіць, калі прымае выбар, то бярэ там туніку, абірае адзін з 3 памераў, на сябе апранае, вось, ужо выходзіць, ужо рыхтуецца тады да урбі ад орбі. Перад гэтым таксама кардыналы чытаюць у прысутнасці новага пантыфіка фрагмент Евангелля, дзе гаворыцца пра пакліканне святога Пятра, так, то бок апостала Пятра, калі Езус казаў яму пра тое, што ты, Пётр, скала, на гэтай скале пабудую касцёл, які не перамогуць пякельныя брамы. Гэта такі моцны сімвалізм. Дарэчы, бачым, сярод кардыналаў вось у цэнтры стаяў там арцыбіскуп, цяпер ужо кардынал таксама, Кляўдыа Гуджэротці, вядомым беларусам, бо шмат гадоў ён быў нунцыем у нашай краіне. Таксама адзначаўся вялікай такой прыязнасцю да беларускай культуры, што цікава, наведваў палітвязняў у турмах, Паўла Северынца наведаў, вось, вітанне ад папы Францішка перадаваў яму раней. А ў 20-м годзе прыязджаў таксама ў справе таго, каб арцыбіскупа Кандрусевіча пусцілі ў Беларусь. Вось гэтае пасланне урбі ад орбі, гэта нейкае дагматычнае, так, сюжэт паслання, ці там таксама павінна быць пасланне і асабістае, так, вот, ад новага папы, так, з якімі ён, скажам так, будзе ісці меседжамі, ну, і яго пантыфікацтва, так? Урбі ад орбі гэта такая, можна сказаць, у пэўнай ступені формула, так, в сэнсе, што заўжды, калі абіраецца новы папа, заўжды ёсць вось гэты зварот урбі ад орбі, але бачым, што выходзіць.
што датычыць каментароў ад самога новага папы, то гэтую ідэю ўжо ўвёў у жыццё Ян Павел II. Вось мы бачым з'яўленне на балконе новага папы рымскага. Ім абраны кардынал Роберт Фрэнсіс Прэво. Цяпер ён будзе мець імя Леў XIV. Новы папа рымскі Леў XIV. Гэта кардынал Роберт Фрэнсіс Прэво. Ён нарадзіўся ў Чыкага ў 1955 годзе. Ён стаў першым папам рымскім са Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну і цяпер мы чакаем паслання ад новага папы рымскага Урбе et Orbi, так? Першае пасланне да вернікаў. На пачатку гэта будзе благословенне, а пазней, магчыма, таксама і словы папы. Вельмі ўрачысты і вельмі важны момант для каталіцкіх вернікаў і для ўсяго свету без перабольшання. La pace sia con tutti voi. Няхай з вами будзе мір. З такімі словамі звярнуўся новы папа рымскі Леў XIV. Questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio. Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra. La pace sia con voi. Для кожнага, дзе б ён не быў на зямлі, і няхай з усімі вамі будзе мір. Кажа новы папа рымскі Леў XIV. Гэта і ёсць тое благословленне, так, Вітаўт? А цяпер ужо будзе пасланне менавіта. Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante. Proviene da Dio, Dio che ci ama a tutti incondizionalmente. Ancora conserviamo nei nostri orecchi і мір ад Христа, яких любить усіх абсолютно без виключення. Coraggiosa di Papa Francesco, che benediva Roma. Няхай живе Рим, віва Рома.
il Papa che benediva Roma dava la sua benedizione al mondo intero, quella mattina del giorno di Pasqua. Папа, який виходив благословити світ, він завсюди до всього світу звертався. Dio ci Так, vuole не тільки для bene, Риму, а для Dio всього vi світу. ama tutti e il male non prevarrà. І повторюся, Бог нас Siamo любить tutti усіх, nelle усіх. mani di Dio. Ми всі у ягоних Senza руках. paura, uniti, mano nella mano con Dio e tra di noi. Без Andiamo страху, avanti. об'єднані, Siamo discepoli di узявшися за Cristo. руки, ми Cristo йдемо ci precede. наперед. Il mondo ha bisogno della А sua Христос luce. йде напереді, L'umanità перед нами necessita усіми. di Lui come il ponte per essere raggiunta da Dio e dal suo amore. Aiutateci anche voi, poi gli uni gli altri, a costruire i ponti Христос con il єсть той мост dialogo, поміж con нами і Богом. l'incontro, unendoci tutti per essere un solo popolo, sempre in pace. Grazie a Papa Francesco. І він хоче, щоб ми жили одним народом і жили у мірі. Дякуємо. Voglio Дякуємо, Папа ringraziare Франциско. anche tutti i confratelli cardinali che hanno scelto me per essere successore di Pietro e camminare insieme a voi come Chiesa Так unita, само cercando Папа Римський sempre дякує la кардиналам, pace, la які giustizia, обрали його cercando на цей sempre пост. lavorare come uomini e donne fedeli a Gesù Cristo, senza paura, per proclamare il Vangelo, per essere missionari. Кажучи про кардиналаў, папа адзначыў, што гэтыя людзі працуюць, выконваюць сваю місію Sono без страха. Un figlio di Sant'Agostino, І виконують її Agostiniano, годно. che ha detto: con voi sono cristiano e per voi vescovo. In questo senso possiamo tutti camminare insieme verso quella Я з вами patria християнин, la quale а для Dio вас ci я ha біскуп. preparato. Я правильно зрозумів? Alla Chiesa di Roma un saluto speciale. Dobbiamo cercare insieme come essere una Chiesa missionaria, una Chiesa che costruisce i ponti, il dialogo, sempre aperta a ricevere, come questa piazza con le braccia aperte, a tutti coloro che hanno bisogno della nostra Ми carità, la хочемо nostra бути відкритим presenza, il костьолом, dialogo, відкритим l'amore. для всіх костьолом, які E наводять se mi permiten мости. también Каже una palabra, un Папа Лев saluto XIV. a todos aquellos, y en modo particular a mi querida diócesis de Chiclayo en el Perú. Так, кавалак Donde по-іспанску. un pueblo Не дали fiel ради. Нешта про ha Перу. acompañado a su obispo, ha compartido su fe y ha dado tanto para seguir siendo Господарство, ми iglesia назираємо fiel за de тим, як Jesucristo. до християнів усього світу з трибуни на площі fratelli e sorelle Святого Петра звертається di новообраний Roma, Папа Римський d'Italia, di tutto il Leo mondo. Vogliamo XIV. essere una chiesa sinodale, una chiesa che cammina, una chiesa che cerca sempre la pace, cerca sempre la carità, cerca sempre di essere vicino specialmente a coloro che soffrono. Preghiamo insieme per questa nuova І missione, тепер Папа Лев però per XIV tutta la Chiesa, per la pace nel mondo. пропонує І chiediamo помолитися questa grazia разом з speciale усіми за ось di його Maria, нову місію, nostra за madre. увесь костьол і
Ave за мир Maria, во всем piena di свете grazia, il и Signore è con te. помолиться Tu sei Святой benedetta fra le Матки donne, Боской e Марии, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Мати Божией. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Так, і тепер буде Amen. молитва «Вітай, Марія». Акурат ми її тепер чуємо. Вітай, Марія. Так, вибачається за такі хаотичний, максимум, переклад. Ми не були підрихтовані до італійської. Il Santo Padre Leone, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua benedizione a mezzo della radio, della televisione e delle altre tecnologie di comunicazione, concede l'indulgenza plenaria nella forma stabilita dalla Chiesa. Preghiamo Dio Onnipotente perché conservi a lungo il Papa a guida della Chiesa e conceda pace e unità alla Chiesa in tutto il mondo. І знову молитва, каб папа сприяв миру во всім світі. Sancti Apostoli Petrus et Paulus, de quorum potestate et auctoritate confidimus, ipsi intercedant pro nobis ad Dominum. Amen. Precibus et meritis Beate Mariae semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli et omnium Sanctorum, misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, perducat vos Iesus Christus ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium vere et fructuose penitentiae, cor semper penitens, et emendationem vitae, gratiam et consolationem Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maniat semper. Со словами доброслаўлення звярнуўся новаабраны папа рымскі да вернікаў, якія сабраліся ў Ватыкане на плошчы Святога Пятра. Мы бачым, наколькі шмат людзей і з якімі усмешкамі і шчаслівымі тварамі яны назіраюць за гэтым выступам, за гэтым зваротам. Таксама з намі на сувязі працягвае заставацца Вітаўт Сіўчык, наш калега і эксперт. І эксперт таксама у справах Ватыкану у прыватнасці. Але маё пытанне яшчэ да цябе як да верніка. Якія адчуванні ў гэты момант? Таксама улоўліваў вось гэтыя словы на лаціне, калі папа благаслаўляў горад і свет. І, канешне, гэта ўзрушальна. Таксама перажагнаўся, калі пабачыў, як ён узмахвае рукою, робіць знак крыжа. Гэта вельмі важны момант, так? Таму што папа ўсё ж такі гэта
наступнік святого Пятра, кіраўнік касцёлу, чалавек незвычайнага аўтарытэту для кожнага каталіка, для кожнага верніка. Таксама касцёл з'яўляецца такой унікальнай інстытуцыяй, можна сказаць, такі, ведаеце, можна сказаць, што вельмі універсальнай інстытуцыяй, таму што яна выходзіць па-за межы дзяржаваў, па-за межы моваў, народаў, нейкіх поглядаў, іншых дадатковых. І акурат вось тое, што на чале касцёлу зноў ёсць ужо папа, гэта таксама вельмі істотна для вернікаў. Таму пачуцці, канешне, самае, што ні на ёсць пазітыўныя. Таксама вернікі ведаю, што маліліся за тое, каб добра папа быў абраны, так, згодна з Божай волей, для таго, каб вёў супольнасць каталіцкую праз гэты свет і таксама быў такім голасам аўтарытэту ўсё ж такі, так, для того, каб калі папа нешта гаворыць, то да гэтага прыслухоўваліся. Я думаю, што таксама каталікі зычаць такой сабе поўнай яснасці выказванняў і таго, што можна будзе вось паслухаць папу, пачуць ад яго, можа, нейкія адказы, нейкія каментары. Вітаем новага папу Льва XIV, наш новы папа. Вітаем. Вітаем і дзякуем табе, Вітаўт, вялікі, за тое, што так хутка аператыўна адрэагаваў. Ну, як інакш, правда, з такой нагодай. І дапамог нам правесці гэты эфір, я думаю, надзвычай важны для многіх у Беларусі. Так, гаспадарства, і акурат цяпер у жывым эфіры вы бачылі зварот новаабранага папы рымскага Льва XIV да вернікаў, якія сабраліся ў Ватыкане на плошчы святога Пятра. Мы ж з вами ўжо мусім развітвацца, і так мы сачылі ад самага пачатку. Як прыгадаеце, можаце паглядзець відэа, як толькі пайшоў белы дым, мы адразу включіліся і адразу... А белы дым акурат пайшоў, калі ты вёў выданне «Аб'ектыву». Гэта было 19:10 па Менску, і ад гэтага моманту мы паслядоўна сочым за падзеямі ў Ватыкане. Мы будзем працягваць сачыць, як і ва свеце, і ў Беларусі, і ўсё для вас. Ставім лайк. Так, і свет мае новага папу рымскага, а мы з вами развітваемся. Дзякую, што былі гэтыя 1,5 гадзіны разам з намі. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Алесь Залеўскі. Дзякуем.